дзяк. Жылі ў адным сяле поп і дзяк, абодва п'яніцы. Хочацца ім піць, ды няма за што. Вось дзяк і кажа пану: ёсць у цябе, бацюшка, святая кніга тоўстая. Я красці буду, а ты па ёй варажыць. То і будзе нам за што выпіваць. Украў дзяк у суседа вала, завёў у лес ды прывязаў да бярэзіны. Забегаў сусед, шукае вала. А дзяк і кажа яму: ідзі, чалавеча, да бацюшкі, ёсць у яго такая кніга, па якой ён можа любога злодзея угадаць. А калі ўжо не ўгадае, хто ўкраў, дык угадае, дзе схаваў. Прыбег сусед да папа, плюсь яму ў рукі: вычытай, бацюшка, у сваёй кнігі, хто майго вала украў, пытаецца. А што мне будзе за гэта, гаворыць пан. Поп, гаворыць поп: нічога не пашкадую табе. Дасі 5 рублёў гарнец гарэлкі, то вычытаю. Там вельмі ж добры вол быў. Дык нясі гарэлку, а грошы пасля, як вала знойдзем. Прынёс сусед гарнец гарэлкі. Селі поп з дзякам, ды выпіваюць сабе памаленьку. Выпілі, поп паглядзеў у кнігу, памарматаў сабе нешта пад нос. Ёсць твой вол, жывы і здаровы. Няўжо ўзрадаваўся сасед. Ідзі ў лес, там ён. Каля балотца стаіць, да бярозіны прывязаны. Яго ўжо злодзеі хочуць далей весці. Да баяцца, што цяпер дзень, чакаюць ночы. Пайшоў сусед у лес, знайшоў вала. Прынёс ён папу грошы, дзякуе, не надзякуецца. А поп з дзякам купілі гарэлкі, сядзяць ды папіваюць. Ну, цяпер-то ў іх дзела пашло як па масле. Калі грошай няма, выпіць хочацца, ідзе дзяк на промысел. У каго карову ўкрадзе, у каго авечку. Поп, вядома, адразу ўгадвае. Вось аднаго разу фурман, лакей і кухар укралі ў свайго пана шкатулку грошай. Дачуўся пан, што поп усім добра ўгадвае. Загадаў запрэчыць 3 каней у карету ды ехаць па яго. Прыязджае панскі аканом да папа. А той сядзіць п'яны, аж вочы пачырванелі ад гарэлкі. Аканом і кажа: прасіў пан, каб бацюшка прыехаў да нас у наш маёнтак. Поп зараз прычасаўся, кудлы свае прычасаў, апрануў расу, крыж пачапіў на шыю, ды і паехаў. Пан пачаставаў папа як след, а потым і кажа: я чуў, бацюшка, што ты памагаеш людзям у няшчасці, памажы і мне. У мяне шмат грошай укралі. Калі ты мне іх знойдзеш, я дам за гэта табе цэлую 1000 рублёў і 2 вазы пшаніцы. Спужаўся поп. Цяпер, паня, кажа, не магу нічога сказаць. Кніга мая засталася дома, і хто ведае, можа давядзецца і ўсю ноч сядзець ды вычытваць. Грошай жа шмат у пана ўкралі. А сам сабе думае: хутчэй бы уцячы адсюль, бо дзяк не ўкраў, то і не вычытаеш. Пан кажа: добра, заўтра я прышлю па цябе карету, а зараз едзь дадому і вычытвай. Вярнуўся поп дадому, паклікаў дзяка: всё, прапалі мы. Цяпер, дзяча, са сваёю кнігаю, трэба ўцякаць з гэтага сяла на новае месца. А калі ж будзем уцякаць, пытаецца дзяк. Ды вось пасядзім трохі, дап'ём гарэлку, а пасля 3 пеўняў і дам удрала. Бо пан, як данясе архієрею, што мы людзей ашукваем, пападзе нам абодву. Добра, кажа дзяк. Ты зноў на новым месцы будзеш папом, а я дзякам. Сядзяць поп з дзякам каля бутлі гарэлкі, чакаюць 3 пеўняў. Тым часам фурман, лакей і кухар напужаліся не на жарты, калі поп узяўся гадаць, дык ён і выгадае. Не першы ж раз яму. Пойдзем, кажа фурман, паглядзім, што ён робіць, ці гадае, ці не. Як толькі паны паснулі, рушыліся яны да папа. Зайшлі на двор. Лакей і кухар кажуць фурману: падыдзі да акна ды паглядзі, а мы тут пачакаем. Падышоў фурман да акна, бачыць, сядзіць поп з дзякам, гарэлку папіваюць. І тут якраз певень закукарэкаў. Поп кажа: ну, дзяча, ўсё, адзін ёсць. Фурман аж абамлеў. Праўду, бо кажуць, што на злодзеі шапка гарыць. Прыбег ён да таварышаў, пазнаў, шэпча мяне. Як толькі я падышоў да акна, ён і кажа: усё, адзін ёсць. Як у сук уляпіў пракляты. Пайду я паслухаю, кажа лакей. Падышоў да акна, а певень: кук-караку.
Поп і кажа: ну, дзяча, ужо 2. І вярнуўся і лакей да таварышаў, калоціцца, слова вымаўіць не можа. Пазнаў, кажа, заікаючы, і мяне. Пайшоў да вакна і кухар. А тут певень 3 раз: кук-караку. Поп і кажа: ну, дзяча, дачакаліся. Усе 3 ёсць. А дзяк уже і не чуе нічога, зваліўся пад стол, ды храпе. Фурман, лакей і кухар шусь тады ў хату да папа. Поп напалохаўся, думаў, што пан іх прыслаў за ім, што пан іх за ім прыслаў. Яны ж адразу бух яму ў ногі: бацюшка, не кажы пану, што мы грошы ўкралі. Мы дамо табе за гэта па 30 рублёў, толькі не кажы. Хто з нас Богу не грэшан, цару не вінаваты. Зарадаўся поп, пытаецца: а дзе ж вы падзелі грошы? Закапалі, бацюшка, ў стайні, каля другого стойла. А цэлыя грошы нічога сабе не ўзялі. Цэлыя, бацюшка, цэлыя. Мы іх як укралі, дык зразу і закапалі. Добра, кажа поп. Што з вамі рабіць? Павінную галаву з плеч меч не сячэ. Давайте по 30 рублёў. Далі яны пану по 30, папу по 30 рублёў, плюснулі ў руку, ды пабеглі назад у маёнтак вясёлы. Поп пачакаў, будзе дзяка. Уставай, дзяча, будзем піць да самага дня. Знайшліся злодзеі грошы. Назаўтра поп яшчэ спіць, а пан прыслаў ужо 3 коней па яго. Пабудзіў аканом папа. Той ахвотна сабраўся, узяў сваю тоўстую кнігу ды паехаў. Уваходзіць у пакой да пана, трасе перад ім кнігаю, вычытаў: пане. Знайшліся панская шкатулка. Пан пытаецца: дзе ж яна, бацюшка? Давайте, кажа мне, 2 работнікаў і пойдзем. Далі яму пан 2 работнікаў. Пайшоў поп з імі ў стайню, разгарнуў сваю кнігу, паглядзеў у яе ды кажа да работнікаў: капайце вось тут, каля другого стойла. Пачалі работнікі капаць, выкапалі панскую шкатулку, а там грошы. Аддаў пан грошы. Вось яны, кажа, давайте мне цяпер за турботу, за турбоцыю, што дэкларыравалі. Пачухаў пан патыліцу. Пшаніцы-то не шкада, а 1000 рублёў не хочацца даваць. Што тут зрабіць, думае пан, каб скруціць пану папу 1000 рублёў. Выйшаў ён на двор, бачыць, ляжыць жук. Пан схапіў жука ў жменю, вярнуўся назад ды кажа: калі угадаеш, бацюшка, што ў мяне ў руцэ, аддам табе ўсё дэкларыраванае, ды яшчэ і гарэлкі прыбаўлю. Поп так і аслупянеў ад несправядлівай загадкі. Ад чаго ж? Мармоча сабе пан поп. Папаўся жук, папаўся жучку ў панскую ручку. Бач ты, адзівіўся пан. Угадаў. Пан і не ведаў, што поп меў прозвішча жук. Ну, рабіць няма чаго. Аддаў пан яму 1000 рублёў, ды 2 вазы пшаніцы і яшчэ вядро гарэлкі прыбавіў. Прыехаў поп дадому, паклікаў дзяка і кажа: удалася, дзяча, нам і гэтая штука. Будзем цяпер піць, гуляць, ды панскую шкатулку ўспамінаць. Выпілі поп з дзякам гарэлку, ды пачалі грошы дзяліць. Дзялілі, ніяк падзяліць не могуць. Поп крычыць: я старэйшы, мне 2 долі трэба. А дзяк крычыць: ты старэйшы ў царкві, а не ў варажбе. Узлаваўся поп, ды трах дзяка кадзілам, а дзяк папа за валасы. І такая каўкатня пашла, на ўсю ваколіцу лямантуюць. Збегліся на крык людзі, даведаліся, за што пап з дзякам б'юцца, і прагналі іх з сяла абодвух.